Добрый день, восеньская раніца, лістапад. І сёння размова пойдзе пра рыбалку. Азёры, якія размешчаны навокал нашага падарожку. Я сёння вам раскажу пра іх, раскажу, дзе лавіць, якія віды рыб ёсць, калі яны клююць і гэтак далей. Добра, пашлі. Яшчэ раз добрый дзень. Зараз раскажу пра бліжэйшае возера, якое знаходзіцца побач з маёнткам. Я не ведаю нават, як яно правільна называецца. Гэта насамрэч вадасховішча маленечкае, гэта перагароджаная рэчка Зяльвянка. Мы адмыслова зрабілі такі масток. З яго можна кідаць тут таксама. Ёсць некалькі падыходаў уздоўж берага. Тут вельмі добра клюе шчупак, лепш за ўсё весной і восенню. Што тычыцца глыбіні гэтага вадаёма, то непасрэдна з мастка тут будзе каля 4 метраў. У нас маёнтку ёсць две лодкі, вось адна з іх перад вами ляжыць, трохмесная, і там трохмесная, 6 чалавек улезе. Што тут клюе сёння? Ці будзе ўвогуле тут рыба? Акрамя шчупака, якога мы зараз спрабуем злавіць, ёсць вельмі добрая краснапёрка. І клюе яна амаль што круглы год, ну, акрамя зімы і нераста. Таксама ёсць яшчэ гусцёркі, платва, окунь. Нават прыязджалі сюды нахлыставікі з гэтага мосціка, лавілі нахлыстам тую самую верхаводку, краснапёрку і іншыя віды. На жаль, тут мы за 15 хвілін нічога не злавілі, ну, пройдем на наступнае возера. Ну і наступнае возера, на якое мы прыехалі, таксама размяшчаецца ў падарожку. Тут ёсць окунь, платва і шчупак. Таксама карась і карп таксама ёсць, але ж у асноўным сюды прыязджаюць за окунем ці шчупаком. Пойдем, поглядим, что тут есть. В адрозненне ад таго возера, гэта возера чыстае. Пад лета зарастае трохі, але ж можна працягваць і ступенькай весці сваю прыманку. Ось, і на адвадны павадок на акуня таксама можна добра лавіць. Драпежнай рыбы тут ёсць вельмі добрая платва, плоткі тут вельмі добра. Але ж, ну, такая асаблівасць, тут яны клююць па кромкі трасніка, па кромкі камыша. Сёння з раніцы тут 3 лодкі плавае, мужыкі ходзяць на лодках, нехта ловіць на звычайныя вуды, на малька, на паплавочныя, як у нас называюць іх клізмамі, на клізмы ловіць карацей. На жаль, таксама ні аднаго удара у нас не было. Поедем на наступнае возера, у вёску Сядзельнікі. Гэта прыблізна кілометра 1,5. Ад падарожка можна за 15-20 хвілін дайсці да яго. Всё, да сустрэчы на новым возеры. Яшчэ раз добрый дзень. Мы зараз прыехалі на возера каля вёскі Сядзельнікі. Сёння тут таксама шмат рыбакоў з лодкамі, шмат рыбакоў ходзіць па берагу. Не гледзячы на тое, што ўжо лістапад, спрабуюць вылавіць шчупака і окуня. Тут вельмі шмат уклейкі. Хто хоча менавіта на уклеечку, на плотачку папасць, то, канешне, усіх запрашаюць. Тут ёсць шмат гарбылёў, так званых. Вось, некалькі стай з майго вопыту бродзіць. Можна вылавіць окуня нават на флажкі, на малька, таксама вельмі добра клюе на селявачку. Карпятнікі ловяць на бойлы. У красавіку месяцы тут хлопцы часам бывае на спінінг выловліваюць, ну, скажем, ставяць рэкорды. За 10 штук можна злавіць за дзень, калі пападзеш на добры клёв. Гэта азёрны край, скажем так.
ніяких вялікіх рэк тут няма, на рэках не паловіш, але на азёрах шчупакоў дастаткова можна налавіць. На жаль, акрамя шчупака і окуня, другой драпежнай рыбы тут няма, судака няма, сама няма, нічога тут больш не вылавіш. Звяртайцеся да мяне, я ўжо раскажу, дзе можна закідваць. Хаця я думаю, што опытныя рыбаловы яны бачаць вадаём самі і самі змогуць зразумець, дзе лепей лавіць. Ну вось і ўсё. Вось і скончыўся наш агляд вадаёмаў вакол Падарожска. За 1 гадзіну, можа за 1,5 гадзіны мы паспелі аб'ехаць 3 возера. Вы самі ўбачылі, колькі тут рыбакоў ловіць нават у не зусім пагожы лістападаўскі дзень. Але ж тым не менш, калі вы прыедзеце да нас, я абяцаю вас павазіць сюды, ўсё паказаць, все азёры і расказаць, дзе і як трэба лавіць. Зараз мы паедзем ужо на маёнтак займацца справамі менавіта маёнтка. Да пабачэння, падпісвайцеся на наш канал на Ютубе. По одному шчупачку толькі злавілі. Карацей, сёння, бачыце, не вельмі добры дзень, такі, каб злавіць.